Як адзначылі падчас сустрэчы, паміж дзвюма краінамі больш чым 20-гадовыя цесныя сувязі. Дарэчы, у 2014-м падпісана дамова аб супрацоўніцтве і развіцці адносінаў паміж Магілёвым і таджыкскім Худжанд. Эканамічныя адносіны складаліся даволі стабільна. Занепакоенасць абодвух бакоў выклікае скарачэнне аб'ёмаў тавараабароту апошняга перыяду. Здесь придется нам немножко нашими, я бы сказал, что специалистами, которые занимаются рыночными вопросами, специалисты, которые занимаются именно экономиками, проработать о том, чтобы открыть эти вопросы. У першую чаргу гэта тычыцца супрацоўніцтва з прадпрыемствамі Магілёў-Люхтмаш і Бабруйск-Аграмаш. І Казідаўлацкая МДОДАў паабяцаў пасадзейнічаць у арганізацыі дзелавых дамоў. Да таго ж, пасол адзначыў, зараз на тэрыторыі Таджыкістана ствараецца зборачнае прадпрыемства Бабруйск-Аграмаша. Да канца года яно павінна запрацаваць. Падобныя планы і ў супрацоўніцтва з Магілёў-Люхтмашам. Што зрабіць для будучага? Сами знаеце, высшае образаванне ў Беларусі было качественна, она остается. И в этом отношении мы сейчас, часть наших студентов, которые, значит, раньше все в основном учились на территории России, сейчас часть от них учатся в высшие учебные заведения Беларуси. Особенно это в техническом. Акрамя гэтага, Таджыкістан зацікаўлены ў развіцці адносінаў у аграрным накірунку, пастаўках сухога малака і сметанковага масла. Таму ў межах візіту пасол Таджыкістана наведаў прадпрыемства «Бабушкіна крынка». Алена Мілюшанкова, Александр Артемів. Навіны рэгіёна.